Давай, Значыць, спявачка Жанет, выканаўца Да. песень. Дарэчы, вы ведаеце хоць адну песню спявачкі Жанет? Ты просвети, я запишу зараз. Дзве сястры Беларусь і Расія. Боже, какая чудная песня. І яшчэ ангелы МЧС, напрыклад. Памятаеце, быў такі фільм «Ангелы-деманы»? Или што там было? Ці гэта серыял такі быў па Дэну Брауну? Ангелы МЧС, мне хочется одразу, пробачьте, сорі, хлопчики по виклику. Яны праляцяць на крылах да вас, як толькі вы іх выклікаеце. Господи, боже мой, ну ай. А яшчэ спадарня Жанет выступала на адкрыцці Сібір-арэны, ведаеце, дзе ў Сібіры, разам з Чабурашкам і снегавіком. Создадим сотни ледяных картин. Калі ласка, я З вельмі... іх Жанет. Жанет вось. Жанет у цэнтры паміж Чабурашкам і снегавіком. А Чабурашка выглядае наступным чынам, спадарня Ірына. Ён нечым нагадвае бабра БГУ. Я просто думаю, что у меня зараз будзе мэта ў жыцці, каб у мяне таксама была фотка з Чабурашкам і снегавіком. У Сібір-арэне, правда? Ну, не, где-нибудь в другом месте. Как бы лучше вы к нам, если что.